Прывітанне, шаноўнае спадарства. З вами з пражскай студыі Юрый Дракахруст. З Менску на скайп-сувязі мае калегі, журналісткі, медыаэксперткі Анастасія Пілюгіна і Ірына Чарняўка. Добрый дзень, спадарыня. Добрый день. Тэма нашай сённяшняй гутаркі «Улад бумага». Нядаўна гэты беларускі відэаблогер атрымаў дыямантавую кнопку Ютубу. Колькасць падпісчыкаў яго каналу на Ютубе перавысіла 10 мільёнаў чалавек. Ну вот для параўнання я паглядзеў па вікі, у мінулым кастрычніку 18-го году ў свеце такіх уладальнікаў дыямантавых кнопак было ўсяго 294 чалавекі. І вот цяпер беларус бумага сярод іх. Папулярных блогераў часам называюць лічбавымі ці дыгітальнымі інфлюэнсарамі, ад ангельскага «інфлюэнс» – уплыў. Дык вот на каго уплывае і як уплывае улад бумага? Ну, хтосьці скажа, ну які ўплыў? Вот ёсць такія ў нас вядомыя блогеры, уладальнікі думак, Матолька, Пальчес, РБ галаўнога мозга, ну і знакаміты нехта. Вот это і ўплываюць, да. Як бы, а бумага-то што? Ён скаче ды крыўляецца. Правда, можна сказаць, што у таго ж нехты 150 тысяч подписчиков, у астатніх мной пералічаных яшчэ менш. А у бумагі в 66 разоў больш. Так ён на каго уплывае і як уплывае? Ірина. Ну, конечно, улад бумага уплывае. Конечно, это уплывовый блогер. Маючы аудыторыю в 10 миллионов подписчиков, и еще прикладно столько, что вы его глядите без подписки, любая его фраза может продать апошнюю модель айфона на миллионы долларов, машины, брендовые некие речи. То есть достатково ему сказать, показать якусь забавку, скажем так, гульню монополии в своим видео, и продажи этого продукта растут. Конечно, он уплывает. Наста, і ваш адказ, на што ўсё ж такі ён уплывае? Ну вот iPhone, скажем, он можа, так бы мовіць, адрэкламаваць, яго купяць, а на нейкія сацыяльныя, магчыма, палітычныя праблемы, магчыма, грамадскія праблемы, ён як бы яго меркаванне штосьці важыць, ці толькі на ўзроўні айфону, маркі айфону? Ну так, улад бумага збольшага гэта забаўляльны жанр, але важна значыць, што трэба лічыць не толькі яго падпісантаў у Ютубе, але і Інстаграме, які таксама мае вялікую колькасць падпісантаў. Напрыклад, на дадзены момант у яго 2,8 мільёна, і аднак ён усё ж спрабуе у такім грамадска-палітычным жыцці на нешта ўплываць. Напрыклад, прыгадаем рэкламную інтэграцыю, дзе ён заявіў, што Беларусь правільна не Беларусі, і гэта на расійскую аўдыторыю выклікала такі лякальны хайп сярод яго падпісантаў, і, дарэчы, ён праз гэта атрымаў шмат негатыву у каментарах збольшага ад расейцаў. Калегі, вось вы ўжо пачалі размовы пра грошы, ну я не Юрый Дудь, я пра іх скажу скосна, спытаю вас скосна. Як атрымаць 10 мільёнаў падпісчыкаў на Ютубе? Такое дзіцячае, можа, пытанне. Ну, у Беларусі, у Расіі відэаблогераў шмат, это вельмі канкурентнае такое асяроддзе, можна нават назваць беларусаў і адну беларуску, скажем, Прыятнага, Ярмузевіча, Гадунову, ну яны, так бы мовіць, дыхаюць у спіну. Але да дыямантавай кнопкі ім вельмі далёка. Дарэчы, у Расіі толькі адзін відэаблогер, наколькі я ведаю, мае дыямантавую кнопку. Гэта Івангай, у него 14 мільёнаў. А ў Беларусі таксама адзін, і это улад бумага. Ну, мы з вами разумеем, што блогеры калібру Івангая, калібру бумагі, это насамрэч не вот адзіная асоба, якая вот села перед экранам і штосьці там гаворыць. Это цэлыя карпорацыі, это магутныя структуры со сваімі псіхолагамі, СММщикамі, рэклямістамі, якія працуюць на гэтага чалавека.
І это вялікія грошы, все ж таки грошы. Так вот, на ваш погляд, вот як бы Влад Бумага, это просто уклали бабки, вклали грошы, і вот вам, калі ласка, Влад Бумага 10 мільёнаў. Ці все ж таки ён такі? Дакладней, не такі, як іншыя, чымсьці лепшы, чым Наста? Ну, пераважна так, з ютуб-блогерамі і цяпер інстаграм-блогерамі працуюць буйныя агенты, які і развіваюць гэтыя аккаунты, а таксама праз іх праходзіць усе рэкламныя інтэграцыі. І ну, ёсць пэўная зацікаўленасць сярод саміх блогераў укласці грошы, каб іх каналы развіваліся, а таксама ёсць зацікаўленасць просто отдать на аутсорс рекламные кампании, каб гэта проходила профильтрацию и продажи рекламы проходили менавіта праз подрядчиков, а блогер уже сам вырабляе рекламу. Так что тут может быть хутчэй за ўсё гэта выгодна і самим блогерам, і агенцыям, якія гэтымі займаюцца. Ірина, і ваш адказ. Все ж таки, вот моє питання, якби вся справа ў грошах, ці справа просто ў тым, што ён вельмі таленавіты чалавек. Так таленавіты, як вот ніхто іншы не таленавіты. Я на пачатку з такой пэўнай іроніяй сказаў, ну вот скача і крыўляецца, ну можа он это таленавіта робіць? У чым фокус, у чым фішка? Ён дакладна трапляе в ту аўдыторыю, на которую ён разлічаны. А больше того, коли ты хочешь, скажем так, коли твоя мета собрать 10 миллионов, то ты мусишь працаваць на эту мету. І Влад Бумага, власна кажучи, працуе на эту мету. Коли вы поглядите ягоныя за пэўны, ну, может быть, нават за 2 гады ягоныя ролики, вы побачите, что, например, з 20 хвилин контента, прикладно 5 хвилин присвечено розным способам запросить подписываться на канал. Калі вы паглядзіце каменты да ягонага відэа, бачно, што з розных аккаунтаў увесь час несецца в гэтых каментах заклік «Подписывайся, подписывайся, подписывайся». Калі любіш сваю маму, подписывайся, нават до такой ступені. Вось, калі ты хочаш зарабляць там 1 мільён, подписывайся. І гэтак далей. Вось. Гэта, да, гэта пэўная стратэгія. Што тут яшчэ можна сказаць? В дадзеным выпадку, калі мы говорим про Влада Бумагу, ён сапраўды супрацоўнічае з прафесіяналамі. Гэта кампанія MediaCube, але гэта не карпорацыя на какие-то шалёную колькасць людзей і шалёную колькасць, скажем так, грошай. Гэта вельмі прафесійная каманда, не вельмі вялікая. 18-й год, здаецца, у іх колькасць людзей было что-то в районе 50 чалавек, і гэта прычым 3 подразделения. Ад вытворчасці контента до рентала и, урэшце рэшт, самое цікавое, напэўна, в этом сенсе подразделение, которое занимается просовыванием этого контента в социальных сетах и в YouTube. Что бачно по видео Влада Бумаги? Бачно, что гэта вельмі дакладная веданне сваёй аўдыторыі, веданне внутренней статыстыкі, веданне, в які момант тебе лайкнуць, веданне, хто тебе лайкне, веданне, што трэба даць гэтаму чалавеку, каб ён тебе лайкнуў, каб ён подпісаўся на твой канал. Веданне статыстыкі не толькі внутрі відэо, веданне в пэўным сэнсе і сацыяльнай статыстыкі. Таму я зусім... Адным словом, за гэтым бачныя, па-першае, мазгі, па-другое, праца. І праца не толькі каманды. Праца у тым ліку Влада Бумаги, потому что насколько вот мой жыццёвы досвід і прафесійны мне подказывает, что неможливо взять куклу и зрабіць яе зорку. Альбо чалавек ёсць в пэўным сэнсе зорку, і гэты контент ён будзе вырабляць, ён будзе сваёй харызмай працаваць, ён будзе сваімі ідэямі працаваць, ён будзе нават працаваць сваім уменнем, то есть сваёй працавітасцю, сваёй арганізаванасцю будзе працаваць на свой брэнд. Альбо ён гэтага не будзе рабіць, і тады ніякія грошы не дапамогуць. Ірина, вот вы уже пачалі размову про аўдыторыю. Вельмі цікава. Ну, мы памятаем, пару гадоў таму Влад Бумага сабраў у Менску ў вялікай зале 3000 сваіх аматараў, сваіх, так бы мовіць, заўзятараў. 3000. И вот показывали видео з этой сустрэчы. Ну, дети, подлетки. 13, 14, 15, 16, нават менш гадоў. То есть, але ці так? Ці гэта ўсё? Вот ізноў жа, здаецца, тады ж 17 годзе было праведзенае апытанне, я бачыў его на маркетинг-бай сярод дарослых, старэйшых за 18. І пытанне, каго вы ведаеце з беларускіх відэаблогераў?
першае месца, улад бумага. І я, дарэчы, таксама яшчэ бачыў адзін ролик Ганны Бонд, другога вядомага блогера, і яна там пыталася пра бумагу людзей на Менскай вуліцы. І там цётачкі такія, мужичкі, так 40, нават 50, да, ведаем, Влад Бумага, да, класны, такой прикольны мужик, все. Так вот, улад бумага, это таргет у яго все ж таки подлетки, ці не толькі подлетки, ці вот і старэйшае пакаленне прынамсі ведае, ці яно ведае ад дзяцей, ад унукаў, ці само ведае, все ж таки як бы глядзіць. Ірына. Глядите, самому видеоканалу Влада Бумаги уже 5 год. И он его почему 18 год, теперь ему 23. Его аудитория за эти годы так само выросла. Та аудитория, которая починалась. Он активно шукает новую аудиторию во возрастовой группе старейших школьников. То есть менавіта на их различные его видео, и он запрашивает своих подписчиков до себе в некие там гульни, в некие челленджи и так далее, он их здымае и так далее, это для него принципово. И сам контент различный менавіта на эту взрослую категорию. Хотя, конечно, 16-гадовому хлопцу 20-гадовый хлопец, это уже дядька, можно сказать, да? То есть Влад Бумага будет меняться. И будем менять контент и подстраивать свою аудиторию. Треба разуметь, что нема такой какой-то стабильной одной группы, люди растут. Аудитория взрослеет, у нее меняются густы, у нее меняются ожидания, у нее меняются життєві обставины. И да, люди не глядят в изоляции этой видео. Батьки цікавятся тем, что глядят их дети и дознаются про Влада Бумагу. Коли глядеть на той продакт плейсмент, который находится у видео Влада Бумаги, он различный на людей, в общем-то, з кошельком. То бок, хутчэй за ўсё, у тым ліку і на бацькоў гэтых дзяцей. Ну, вось таким чынам. Так што зусім не дзівіць то, што пры аўдыторыі 10 мільёнаў, толькі падписчикаў і толькі на YouTube, ён досыць вядомая фігура не толькі в той узростовой группе, на которой конкретно ягонае відео. Наста, ну а вот ваш прогноз, вот Ірина уже сказала про то, что як бы ён эволюционуе за своей аудиторией, ці наадварот аудитория меняется. Ну а вот умовно кажучи по тенденции, ну будем у 30, будет 35, 40, и ён что вот так вот и будзе ісці по гэтых ступеньках, ці все ж таки яго аудитория будзе, это моладзевая аудитория, ну можа больш старэйшая моладзевая, але ўсё роўна моладзевая. Мне здаецца, сам улад Бумага зацікаўлены у, так бы мовіць, сваім старэнні, таму што чым старэя аўдыторыя, тым яна у меркаваннях рэкламадаўцаў больш плацежаздольная, і таму якраз рэкламныя кантракты яны будуць больш выгодныя для больш сталай аўдыторыі ва ўлада Бумагі. Але хто ведае, магчыма, улад Бумага заснуе нейкі свой бізнес, свою корпорацію по, наприклад, виробу YouTube-каналаў ці Instagram-аккаунтаў пад ключ, як гэта зрабіў у Расіі папулярны блогер, аўтар блогу Дзённік Хача. Вось яны зараз даволі буйная агенцыя, якая робіць YouTube-каналы пад ключ. Наступное мое питание, може, в нечем такое адваротное вот по пярэдняму. Ну вот все ж таки існуе такое меркаванне, что Влад Бумага это для подлеткаў. А может быть, вот названные мной раней блогеры, инфлюенсеры, Матолька, Пальчыс, Нехта, яны такие Влад Бумага, але для моладзі крышачку старэйшай. А вот як бы столь у іх это насамрэч, скажем, 30 гадоў. А як бы старэйшае пакаленне, яны, ну, скажем, моего взросту, да і маладзейшыя, яны просто фактычна не прабіваюць. Што гэта вот такая моладзевая субкультура. Вот як я калісьці казаў, што это як бы, это як дзіркі на джинсах. Ну, старэйшае пакаленне не ўспрымае дзіркі на джинсах. А может быть і старэйшае пакаленне, так уже за 50, скажем, да і за 40, ну, для іх вот Матолька, Пальчыс, Нехта, при всей павазе, вот, гэта Влад Бумага. Ці не, Ірина? Ведаеце, я вот трошечки не вельмі згодная ўвогуле з тым, каб увогуле параўноўваць
того ж Пальчеса і Влада Бумагу, ці Next і Влада Бумагу. Порівнювати Пальчеса і Влада Бумагу – це як порівнювати, видається, рюмочку коньяку з заводом Кока-Коли. Ну, це зовсім різний контент. Це зовсім різна аудиторія. Це зовсім різний, как би, бізнес. Коли тот же Пальчес веде свої блоги досить самотужно, в свободний від праці час там, і так далі, спробуючи самостійно розібратися в цих алгоритмах і так далі, у Влада Бумаги гэта, і причым гэта, скажем, по контенте, это політичный контент, который ніколі не буде монетизованы. Ведаеце, что YouTube не монетизует політичный контент. То есть он не будет отрывать доходов с этого ніколі. Влада Бумага – это конкретный бизнес, настроенный на конкретную монетизацию, конкретные способы, зроблений вельми технологично, зроблений з душой, так само так скажу, с вельми чітким розліком. Тому, ведаеце, тут как бы это вельми некорректное порівняння. То есть мы нават тут узростовую группу не можем окреслить, что вот Пальчес для старейших, Влада Бумага для молодейших, ну не, зовсім. Это просто розный контент. Это, як, знаете, селедка и шоколад, ведаеце, ну по-розному им продається, по-розному им и в розных ситуациях. Ну, Я нікога не хацеў пакрыўдзіць, у тым ліку і нашых шаноўных відэаблогераў. Наста, я, можа, тады сфармулюю прасцей пытанне без улада бумагі. Вот сам феномен відэаблогерства, беларускага відэаблогерства, скажем, з пералічанымі персанажамі, у них ядро аўдыторыі – это ўсё ж такі моладзь, а старэйшыя, ну так, на краю. І, як бы, калі пасталеюць Матолька, Пальчес і іншыя, яны ўжо стануць блогерамі для 50-гадовых, ці ввогуле блогерства будзе для до 30? Я думаю, што ёсць і зараз шмат блогераў, якія таргетуюцца, і іх мэтавая аўдыторыя, яна ёсць і старэйшая, і 40, і 50+. Зноў жа, можна згадаць феномен блогера Нефты, дзе абсалютна ў яго сацыяльна-палітычная тэматыка, якая, дарэчы, манетызуецца. З гэтым я не згодна з Ірынай. Сам Сцяпан казаў, што там манетызацыя YouTube дае яму дзесьці каля $100 у апошніх інтэрв'ю. Гэтая сацыяльная тэматыка, яна добра заходзіць і на старэйшы ўзрост, і на малады ўзрост, і таму гэта могуць глядзець, в прынцыпе, і бацькі, і дзеці. Вось, так, Влада Бумага – гэта іншы тип контенту, інший сегмент, і ён вузка таргетаваны. Ну, беларускія спрэчкі, размовы вельмі часта ці не заўжды прыводзяць да нашых пытанняў ідэнтычнасці. І наступнае пытанне – чый улад бумага? Ну, я сказаў, дыямантавая кнопка, 10 мільёнаў – это больш, чым насельніцтва Беларусі. Існуе шмат сведчанняў пра тое, што асноўная яго аўдыторыя – гэта расійская аўдыторыя. І в этом сэнсе ён в пэўным сэнсе побач тым жа Івангаем. Магчыма, для расейцаў ён ввогуле ўспрымаецца як, ну, это ж наш расійскі блогер. Але, вот ведаеце, у кантэксце асабліва вот апошніх спрэчак вакол Касцюшкі, ну, можа, хтосьці скажа, да як можна параўноўваць? Можна параўноўваць. Вот, як бы, Касцюшка, ён наш ці не наш, ваяваў, здаецца, за Рэч Паспалітую. Ну, не за Беларусь, не гаварыў, што я беларус. Ці, напрыклад, Светлана Алексіевіч, вот піша для расейцаў, як кажуць некаторыя, прынамсі, большая аўдыторыя у яе таксама ў Расіі, па-расейску піша. Наша ці не наша? Улад бумага, наш ці не наш? Вот в контексте Алексіевіч, Касцюшка, бумага. Ірына. Ну, глядите, Влада Бумага – это коммерційний проект с разликом на аудиторию постсоветской русскомовную аудиторию. На вот эти вот, сколько там, 300 миллионов у нас там, на, скажем так, на всей этой территории. Ось так и лечите. Апрача хіба что эпизода с Волошковым Морозевым, с Беларусь-Белоруссия, больше какой-то идентификации менавіта себе як белоруса, ну, мне не припоминается, как она ничего. І я думаю, што з пункту гледжання камерцыйнай нейкай такой папраўнасці таксама надта педалировать гэту тэму было бы наўрад ці выгодна. Другая справа, ну да, чалавек жыве тут, ён вырас тут, ён всюды гаворыць, што да, ён менскі блогер, ён працуе з менскім прадакшном, з менскімі партнёрамі і так далей. Хаця рэклама, ну,
у него ідзе з усёй разлічаны на всю постсоветскую простору. Ведаеце, складана тут мне сказаць штосьці. Магу толькі вот такой вот момант прывесці. Калі мы будзем разважаць пра гэтых наших суперблогераў, Беларуси найти не с пункту гледжання их ангажаванасці в какие-то процессы в Беларуси, например, процессы моўныя, процессы палітычныя, сацыяльныя и так далее, то я не думаю, что варта на гэта спадзявацца. Вот, например, могу привести с этого лета, вот такой приклад в моей практике был, калі мы рыхтуем такі досыць такі цікавы відеопраект, связанный с падтрымкай беларускай мовы, и для этого мы запрашалі у тым ліку удзельнічаць у ім блогеров наших, и Влада Бумагу, и Тима белорусских. Ну, мы атрымалі адмовы ад іх. Мажліва, что тут пытанне грашовае, то есть тот кошт, который мы могли прапанаваць, не вышли, мы не выходим на их кошт. Но от Тима белорусских, допустим, мы атрымалі отказ, я не могу сотрудничать с оппозиционными СМИ. Так что, ну, как бы, господарство, приоритет все-таки будет за коммерційнай концепцией развития. Настаю ваш адказ. Ну вот беларускасць, яна, так здаецца, не тоесная ж апозіцыйнасці, а можа і тоесная, я не ведаю. Як вот вы адказваеце? Вот мне прыгадалася, калі вот вакол Касцюшкі гэтыя спрэчкі, Андрей Дынько, шэф-рэдактар нашай Нівы, сказаў, што не варта аддаваць нашых герояў іншым народам. Влада Бумагу варта аддаваць? Ён же камерцыйны, вот як вы чулі ад Ірыны. Так, значит, не наш? Ну, ўсё ж таки у большасці сваіх інстаграм-пастах, зробленых у Беларусі, у звычайным такім асяроддзі бумагі, ён ставіць геалакацыі, падкрэслівае тое, што ён беларус, але праблема ў цэлым, калі мы кажам пра блогераў, тут заключаецца ў тым, што у нас няма цалкам беларускага рынку забаваў, шоу-бізнесу, і нават тыя ж музыкі, калі яны хочуць стаць папулярнымі, ім трэба спачатку выйсці на расійскі рынок, а пасля ўжо збіраць залы ў Беларусі. Таму я думаю, што тое самае паўтараецца і з Ютубам. Добра, дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з вами быў я, Юрый Дракахруст, і мае калегі, журналісткі, медыаэксперткі Анастасія Пілюгіна і Ірына Чарняўка.